Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. Маці, прийшли до Тебе ми, щиро розкривши всі душі, почуй Ти наші просьби, допоможи у біді. Святая Дева Марія, просим, моли за нас Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. С Духом Твоим. Збав нас, Пане наш Божа, і визвали нас ад язычникаў, каб мы праслаўлялі Твоё святое імя і ганарыліся Твоёю славаю. Гэтымі словамі малітвы са Святого Пісання пачынаем святую імшу, на якую збіраемся каля алтара Пана, каб заносіць нашы супольныя просьбы, падзякі і інтэнцыі да нашага Айца Нябеснага. І будзем маліцца з просьбамі, падзякамі, якія прадставілі Пану Богу падчас набажэнства да Маці Божай Яснагорскай. І будзем прасіць Бога, каб адрыў нас патрэбнымі ласкамі, каб выслухаў нас і умацаваў нас на шляху да нябеснай Айчыны. А на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці на свяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Пане наш Божа, учини, каб мы усёй душою Цябе праслаўлялі і любілі ўсіх людзей шчырым сэрцам, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання другої книги Самуэля. У тыя дні король Давид сказаў Йоаву, кіраўніку войска, які быў з ім: «Прайдзі усе плямёны Ізраіля ад Дану да Беэр-шэбы і палічы народ, каб мне ведаць колькасць яго». І Йоаў даў каралю лічбу перапісанага народу. Было ў Ізраілі 800 000 моцных мужоў, якія маглі выцягнуць меч,
а юдеїв було 500 тисяч чоловік. Усхвалявалося серце Давіда після того, як ён полячив народ. І сказав Давід пану: «Вельмі зграшив я, калі зрабіў гэта, але цяпер, пане, даруй беззаконне свайго слугі, бо я паступіў неразумна». На наступны дзень раніцай, калі Давід устаў, пан скіраваў слова да прарока па імені Гад, празорцы Давіда: «Ідзі і скажы Давіду, што так кажа пан: я дам табе 3 магчымасці, выберы сабе адну з іх, і я учыню табе тое». Гад прыйшоў да Давіда і абвясціў яму, кажучы: «Або на 7 гадоў прыйдзе на зямлю твою голад, або 3 месяцы ты будзеш уцякаць ад сваіх ворагаў, а яны будуць пераследаваць цябе. Або хочаш, каб 3 дні была пошасць на тваёй зямлі? Падумай і вырашы, што мне сказаць таму, хто паслаў мяне». Давід адказаў Гаду: «Мне вельмі цяжка, але лепш мне патрапіць у рукі пана, бо вялікая міласэрнасць яго, чым патрапіць у рукі людзей». Тады пан паслаў пошасць на Ізраэль ад раніцы да прызначанага часу, і памерла з людзей ад Дану да Бершэбы 70 тысяч чалавек. Калі анёл працягнуў руку над Єрусалімом, каб знішчыць яго, пан злітваўся над бядою і сказаў анёлу, які знішчаў людзей: «Хопіць, стрымай руку сваю». Анёл пана быў тады каля току араў на Євусіты. Калі Давід убачыў анёла, які знішчаў народ, сказаў пану: «Гэта я зграшыў, я учыніў зло, а гэтыя авечкі, што яны нарабілі? Няхай твая рука звернецца супраць мяне і супраць дому айца майго». Гэта Слова Божае. Даруй мне, Пане, вину граху майго. Даруй мне, Пане, вину граху майго. Счастливый той, кому отпущено беззаконие, и чей грех забытый. Щасливий чоловік, якому пан не залічив вини, і у душі якого нема подступу. Даруй мені, Пане, вину граху майго. Я визнав тобі грех мой і не ховав своєї вини. Я сказав, визнаю пану моє беззаконні, і ти зняв з мене вину граху майго. Даруй мені, Пане, вину граху майго. Тому буде молиться до тебе кожний праведник у час отповедный. Хоть бы нават разлився поток, воды усё одно не досягнуть его. Даруй мне, Пане, вину граху майго. Ты моя оборона, заховаєш мяне ад утиску, отуляєш мяне радостью выбавления. Даруй мне, Пане, вину граху майго.
овечки мои слухают голос мой, кажа пан, и я ведаю их, и они идут за мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус прийшов на свою батьківщину, а за ним йшли ягоныя вучні. Калі настала субота, ён пачаў вучыць у сінагозе. Многія, хто слухаў, здзіўляліся і казалі: адкуль у яго гэта, і што гэта за мудрасць, якая дадзена яму? І як такія цуды чыняцца ягонымі рукамі? Ці ж гэта не цясляр, сын Марыі, брат Якуба, Юзафа, Юды і Сімона? Ці ж не тут сярод нас ягоныя сёстры? І сумняваліся ў ім. А Езус сказаў ім: няма прарока без пашаны, хіба што на бацькаўшчыне сваёй і ў родных, і ў доме сваім. Таму не мог там учыніць ніякага цуду, толькі на некалькіх хворых усклаў рукі і аздаравіў іх. І дзівіўся іхняму бязверыю, і хадзіў па навакольных вёсках і вучыў. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте, калі ласка, на хвілінку. Умілувані ў Христе Пану, брати і сёстры, напэўна, у кожнага з нас у жыцці бываюць такія хвіліны, дзе б мы не былі, колькі б не было нам гадоў, але сэрца прыцягвае нас у радзімы дом, там, дзе мы нарадзіліся. Асабліва, калі яшчэ жывуць нашыя бацькі, мама, тата, асабліва мама, бо, як кажа мудрасць жыцця, пакуль жыве мама, жывы дом. І вось Езус Христус, не гледзячы на занятасць сваю, бо абыходзіў вёскі, гарады, навучаў, абвяшчаў добрую навіну, але таксама ягонае людское сэрца цягнула туды, дзе была яго мама. І вось са сваімі вучаннямі чуем, як сёння прыходзіць у Назарэт, у сваю бацькоўшчыну, там, дзе ён жыў, дзе дарастаў, як кажа Святое Пісанне, дзе быў паслухмяны сваім бацькам і ўзрастаў у ласцы і ў мудрасці ў Бога і ў людзей. Ён прыйшоў, як наступіла субота, прыйшоў у сінагогу. Субота, як бы добра ведаем, гэта быў дзень, прысвечаны для Пана. Габрэі збіраліся ў сінагозе, каб слухаць Божае Слова. І пасля прачытання ўрыўку са Святога Пісання хтосьці з мудрэйшых і ўставаў і пачынаў тлумачыць гэты ўрывак, што хацеў пераказаць Бог для слухачоў. Бог заўсёды да нас прамаўляе. І як падкрэсліў аднойчы святы Аўгусцін, на малітве мы размаўляем з Панам Богам, а чытаючы Святое Пісанне, Бог да нас прамаўляе. І вось Езус, прыйшоўшы ў сінагогу, ён пачынае прамаўляць. Але прамаўляе не так, як звычайныя фарысеі чи настаўнікі, якія выкладаюць Святое Пісанне, мудрацы, але як той, які мае моц. Як той, які мае, як казалі неаднойчы людзі, як ён прамаўляе, як той, які мае ўладу, аўтарытэт. І ўсе яго зёмкі дзівіліся. Дзівіліся, як чуем сёння,
Адкуль у яго гэта? І што гэта за мудрасць, якая дадзена яму? І як такія цуды чыняцца ягонымі рукамі? Ці ж гэта не цясляр, сын Марыі, брата Якуба, Юзафа, Юды і Сімона? Ці ж не тут сярод нас ягоныя сёстры? Яны добра ведалі Езуса. І людская натура, якая часамі дае о сабе узнакі зайздрасць, пажаданне быць вышэйшым ад іншых, быць мудрэйшым, разумнейшым ад іншых. А тут прыходзі ён, Езус, якога блізкіх, родных, крэўных сваякоў ведаюць, адкуль у яго гэта? І вось гэта зайздрасць. А чаму гэта не ў нас, не ў маёй сям'і? Чаму гэта не мае родныя, не мае дзеці? А ён. І сумняваліся ў Езусе. І Езус, які чыніў цуды, які спадзяваўся, што хто, а яны, блізкія, адчыняць сэрцы свае на ягоную добрую навіну, на Божую праўду, іх сэрцы былі замкнёныя. Яны не прынялі Езуса, не прынялі як Месію, як пасланца Божага. Чаму? Сёння вельмі яскрава указвае евангеліст. Іх сэрцы былі цвёрдыя, замкнёныя. І тут паўстае пытанне, а як адбываецца ў маім жыцці? Ці заўсёды я прымаю Божае Слова? А можа, тое, што прапануе свет, для мяне важнейшае? А можа, не заўсёды я згаджаюся з воляй Божай і з яго навукай? Можа, гэта мне не пасуе? Можа быць, зацяжка? Часамі апраўдваемся. А можа, проста Божая праўда і Божае Слова дрэнчыць маё сумленне. Як часамі бывае ў размове з другім чалавекам, праяўляецца мая таксама чалавечая слабасць. Я выбіраю, каго слухаць, каго не, з кім згаджацца, з кім не. Бо мне так здаецца, я так хацеў бы. Чаму я павінен слухаць яго, нават калі той, з кім я размаўляю, мае рацыю, праўду кажа, але мне гэта не пасуе. І вось гэта мая зацвярдзелае сэрца, мая пыха, мая гардыня, зайздрасць. Бо, можа, мне не падабаецца гэты чалавек. Вось не хачу з ім размаўляць, не хачу з ім сустракацца. Проста ён мне не падабаецца. І вось гэтая упартасць не можа прыняць праўды. Я адкідываю гэтага чалавека. Тое самае адбываецца з Езусам. Як адбылося ў Назарэце, так можа часамі ў нашым жыцці. І вось дилема паміж верай і нявер'ем. Гэта не стан чалавека, які жыве, можа, у сваім свеце, які сабе, можа, выдумаў. Я у штосьці веру, і вось я жыву ў сваіх гэтых мыслях, сваіх марах. Не пра гэта рэч. Рэч пра канкрэтную асобу, а менавіта пра Езуса. Чи я прымаю яго? Чи я сапраўды веру, што гэта Сын Божы, які прыйшоў выканаць волю свайго Айца Нябеснага, які памёр на крыжы і з мёртвых паўстаў? Чи веру ў гэта, чи не веру? І ад мяне залежыць адказ. Барані Божа ад таго, каб я замыкаўся ад іншых людзей і ад Цябе, Езу. Дадай мне
сілы, моцы, гэтага давер'я і веры, што ты сапраўдны, адзіны, праўдзівы і рэчаісны Сын Божы. Аман. З'яўляемся усыноўленымі дзецьмі Божымі, таму скіруем нашыя просьбы да Айца Нябеснага. Молімся за папу Льва, каб Бог захаваў яго ў добрым здароўі душы і цела на карысць Касцёла і свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, каб іх душпастырская дзейнасць была добра прынята вернікамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей малой веры, каб яны перамяніліся праз чытанне Божага Слова. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх нашых просьбах і інтэнцыях, падзяках, якія заносім падчас гэтай імшы складковай. Каб добры Бог, дзякуючы заступніцтву Найсвяцейшай Марыі Панны і нашай супольнай малітве, выслухаў нас і адарыў патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб нас не апанаваў дух бязвер'я. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты даў нам збаўленне ў сваім Сыне Езусе Христе. Выслухай нашы малітвы і адары ўсіх людзей глыбокай верай праз Христа Пана нашага. Амен. Вітай, Марія, Христова Маті, дозволь нам грешним Табі честь даті. Прийми ти наші просьби низькія, за нас молися. Вітай, Марія, о Пані наша, між херубінов, почуй моленье небо княгиня, что йде пред стопы Твои святые, за нас молися. Вітай, Марія. Моліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Усемагутний вічний Боже, прийми ласкаво дари, які ми синовньою даністю складаємо на Твоїм алтари, і перемені їх у сакрамент нашого откуплення, праз Христа Пана нашого. Пан з вами, За Духом Твоим угору серці, зносим их до Пана, подякуємо Пану Богу нашому. годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз свайго умілаванага Сына, Слова Тваё, стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне, праслаўляюць Цябе ўсе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу з радасцю усклікаючы.
Святый, святый, святый Пан Бог Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який иде в имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоё валадарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя.
Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. i z duchem Twoim. Перадайце ближняму знак супакою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёная, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Под Твои приходим двери, щирым сердцем полны веры, что под видом скрытых хлеба Ты есть Бог правдивый з неба. Зразумець нам трудно гэта, каб Сын Божий, збаўца свету, аж так скрыўся ўсім на дзіва і ў гостыі жыў правдзіва. Милость Бога заяснела, як змяніў хлеб в свое тело, нам пакінуў спажываці, каб праз гэта нас збаўляці. Несмяротны, моцны Божа, зразумець Цябе хто можа. Ты для грэшных справядлівы і для добрых милостивы. Хоть анёлы у небе близко, пред Тобою паўшы низко, всяж на твар Твой спаглядаюць, чым ёсць Бог, аднак не знаюць. Молимся. Умацаваныя сакраментам нашага адкуплення, просім Цябе, Пане, каб гэты дар, які дае жыццё вечнае, умацаваў нас у сапраўднай веры праз Хрыста Пана нашага. Амен. Дзякую всім за супольную малітву. Прыміце Божае благословенство. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у спокоя Христуса. Дякуем Пану Богу. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою яму честь тут отдаем, о Мария. Да Бога
Отца і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело і кров Пана